Вітанне сябры, гэта падкаст сведка левай рукі гіцаля. Тут мы абмяркоўваем усё, што адбываецца ў гандбольным сусвеце. Мяне завуць Ваня. Меня зовут Ирина. І сёння мы пачынаем з вельмі цікавай тэмы. 2 тыдні таму мы сышліся на тым, што Еўрафарм Пельстра гэта каманда, якую немагчыма ненавідзець болей. І павінен быў адбыцца нейкі цуд, каб гэта стала магчымым. І вы ведаеце, што пацаны рэальна умеюць, могуць. Тут гэта трансферная. Я нават не ведаю, у мяне зараз было слова, што гэта трансферны выбух, трансферная бомба, але гэта не так. Каманду пакінуў Бранка Ангелоўскі напрыканцы кастрычніка і прыйшоў яму на замену нам добра вядомы Рауль Алонса. Ты ведаеш, гэта трансферная бомба, як у інстаграме ёсць такія відосікі, дзе там хтосьці ў адчаі абірае бомбачку для ваннай і стаіць у аддзеле электронікі і перад ім тостер. Ну, нядрэнна, але мне здаецца, што ў дадзеным выпадку гэта не зусім тое, але ў гэтым настроі. Тым не менш, Рауль Алонса, чалавек, з якім у цябе, я так разумею, ёсць асабістыя нейкія сувязі. Ну, глядзі, было так, што калі у Брэсце працаваў Манола Кадэнас, ён асістэнт прывёў туды Рауля Алонса. Берасцейцы ліпілі ў медыйным пляне з Алонса таго чалавека, які такі больш разважны на фоне Кадэнаса, які любіць пагутарыць і ўсё. І была такая вера, ні на чым яна не базавалася, але была такая вера, што вось пры Алонса стане лепш. Але потым высветлілася, што Кадэнас на фоне Алонса гэта проста супер трэнер. Цікава яшчэ, што калі Рауль Алонса стаў галоўным трэнерам у Брэсце, я думала, што гэта яго першая спроба быць галоўным трэнерам, але насамрэч не. Яго трэнерская кар'ера на пазіцыі менавіта галоўнага трэнера пачалася яшчэ ў 2015 годзе, калі ён узначаліў Тіроль аўстрыйскі. Клуб, пра які шмат чаго мы сказаць не зможам, і я думаю, што наўрад ці хто-небудзь скажа. Мы зможам, там же гуляў Кішоў. Я памятаю гэта, але на гэтым усё. Ну так, клуб серадняк чэмпіянат Аўстрыі. Не самага моцнага чэмпіянату. Раз-пораз выбіраўся. Але гэты клуб быў такім добрым трамплінам для таго, каб праз чэмпіянат Аўстрыі заходзіць у нямецкамоўныя чэмпіянаты. Ну, то бок, туды прыходзілі людзі з даволі зразумелай мэтай. Вось менавіта адтуль Рауль Алонса і пераехаў на пазіцыю асістэнта ў Брэст. І ты ведаеш, мне чамусьці вельмі цікава, што калі зараз у навінах пісалі пра прызначэнне Рауля Алонса, вельмі шмат увагі надавалася таму, што вось ён у Брэсце такую каманду ўзначальваў. Між іншым, чэмпіёнамі сталі і там кубак выйгралі. Але ёсць нюансы, як зараз модна казаць. І з гэтай прычыны таксама другі аргумент, які гучыць у аматараў Еўрафарма, і, напрыклад, яны ў прэс-рэлізе прысвечаным прызначэнню пра гэта пісалі, для іх такім фактарам пазітыўным з'яўляецца тое, што ён належыць гішпанскай школе. Пры ўсім пры гэтым з гішпанскага ў яго толькі грамадзянства, у тым сэнсе, што ён ніколі не працаваў на ўзроўні там чэмпіяната Гішпаніі. Тут я магу паспрачацца, гэта даволі валідны поінт. Ведаеш, вяртаючыся ў той брэсцкі перыяд, там было такое, што вось паглядзіце, чалавек так шмат жыў у Кілі, ён будзе сумяшаць у сабе лепшае з нямецкай школы, з гішпанскай школы. Але ён шмат працаваў з гішпанцамі, і гэта бачна. Гэта бачна па таму, колькі увагі ён удзяляе хуткасцям, вось гэтай гульне 2 ў 2, 1 у 1, і таму, што ягоныя каманды, яны ніколі добра не гулялі пазіцыйна ў атацы. Ты сачыў за Эрлангенам пад яго кіраўніцтвам? Я так трошкі афігеў, калі ён прыйшоў і Эрланген пачаў выйграваць. Тады, на маю думку, усе так добренька афігелі. А потым была другая палова чэмпіяната, дзе там 4 месяцы без перамог. Вось штосьці такое было. То бок, гэта быў мой наступны аргумент, насамрэч, што калі патрэбныя перамогі тут і зараз, можа быць, гэта вось той чалавек, які там
на 2-3 матчы ў лізе чэмпіёнаў штосьці здолее зрабіць, а потым ужо трава не расце. Дарэчы, кантракт разлічаны да 2026 года. Гэта значыць, што Рауль Алонса гэта не чалавек, які прыйдзе тушыць пажары. Ён будзе нейкую нават сваю ідэю і стратэгію імплементаваць цягам гэтага сезона і ўжо ўвасабляць у наступным. Дарэчы, для мяне яшчэ было цікава, ведаеш, што я так паглядзела, калі на гэтую навіну, я думаю, ён жа малады чалавек зусім, і такі трэнер, амаль што пачатковец, але яму 45 гадоў. Ну так, у маёй галаве ўсё добра. Яму павінна было быць за 40, чым-то Мгм. нармальна за 40. Добра выглядае. Добра выглядае, што я магу сказаць. Добра, калі так і працягне і ў еўрафарме ў яго што-небудзь атрымаецца. Мы не ведаем, што павінна атрымацца з улікам таго, што адбываецца зараз. Мы ўвогуле не ведаем, што можа здарыцца з еўрафармам. Яны там у чэмпіянаце прайгралі, здаецца, алкалоіду, нават не вардару. Для мяне найлепшае развіццё, калі там хтосьці іншы. І, мою думку, найлепшая опцыя гэта калі вардар бярэ чэмпіёнства. Вардар за старыя заслугі не пускаюць у лігу чэмпіёнаў, мы просто застаемся без македонскага клуба ў лізе чэмпіёнаў і все, просто хтосьці, хто заслугоўвае, будзе гуляць у лізе чэмпіёнаў. Тым не менш, што добрага можна зараз сказаць пра еўрафарм, гэта тое, што з выконваючым абавязкі звонка Шундоўскім каманда перайграла Фрэдэрыще. Невялікае дасягненне, але ўсё ж такі перамога. Ну, паглядзім, і паглядзім ужо вельмі хуценька, што там будзе далей. Я скажу так, я песімістычны. Я разумею, што на якіх-небудзь эмоцыях яны могуць штосьці зрабіць, але не выйдуць яны з групы. Не павінны яны выходзіць з групы. Там ужо хутчэй Сабаты прачнецца і штосьці зробіць з Віслай. Канешне, цяжка паглядзець. Я сёння глядзеў, дарэчы, яны гулялі з Калішам. Першую палову яны гулялі мяч з Калішам. У другой палове там прачнуўся Хальгрымсон і там дужа, там у другой палове у яго там было нармалёва так больш, чым 50%, таму яны выйгралі там з разгромным лікам, але Вісла можа прападносіць сюрпрызы вось толькі так. Зараз цікава, ці будуць сюрпрызы ад еўрафарма. Паглядзім, моя стаўка, што не. Мы дачакаемся з таго, што яны згуляюць так, як усе ад іх чакаюць, не выйдуць з групы. Я думаю, што ў гэтым сезоне не будзе, але калі Алонса будзе валодаць дастатковай свабодай для таго, каб фарміраваць калектыў пад свае патрэбы, можа што-небудзь зменіцца. Але да наступнага лета яшчэ трэба дашкандыбаць гэты сезон. Паглядзім, мы ж ужо казалі, напэўна, у першым выпуску, што хтосьці павінен падпісваць балканскіх пенсіянераў. Глядзім, якіх балканскіх пенсіянераў яны падпішуць наступным летам. Выдатна. Тут мы з еўрафармам сканчаем і далёка ад Балканаў не адыходзім. Мы застаемся ў гэтым рэгіёне, каб абмеркаваць яшчэ адну трансферную нагоду. Вось тут мы вяртаемся да таго, аб чым мы ўжо шмат гаварылі, што Рауль Гансалес і ПСЖ яны ўжо не вельмі падыходзяць адзін аднаму. Гэты раманс ужо такі разэбэт. Ён наступным летам скончыць сваю працу ў ПСЖ і прыступіць да працы са зборнай. І гэта будзе зборная Сербіі. Што ты думаеш пра гэта прызначэнне? Увогуле, я не разумею, калі трэнеры ў сваім прайме сходзяць у зборныя. Калі ў цябе ёсць магчымасць працаваць на рэгулярнай аснове, то лепш гэта рабіць там 1-2 разы на тыдзень, а не 6-10 разоў на год. Это зусім розныя працы, і Гансалес мне не падаецца вось тым матэрыялам, якому патрэбен адпачынак. То бок для мяне праца ў зборнай гэта менш інтэнсіўная праца. Рауль Гансалес, ён яшчэ можа, яму проста трэба перазарадзіцца і знайсці той клуб, дзе для яго будуць нейкія задачы,
якія ему будуць цікавыя. Дарэчы, Рауль Гансалес, акрамя таго, што на Балканах у яго быў суперпаспяховы адрэзак з Вардарам, ён яшчэ і быў вельмі паспяховым гандбалістам. Мы гэтага з табой не памятаем, проста за кошт таго, што мы маладзей трошкі, чым той час, на які прыйшоўся пік яго кар'еры. Але вось цікавы факт. У Вальядолідзе, дзе ён правёў асноўныя годы сваёй актыўнай кар'еры гульца, нават яго гульнявы нумар выведзены са звароту, то бок ён абсалютна легендарная асоба. І вось калі я пра гэта чытала, і ў мяне адразу была думка пра тое, што, магчыма, яму варта вярнуцца, напрыклад, на ўзровень там чэмпіянату Гішпаніі. Ну, чэмпіянат Гішпаніі гэта яшчэ менш працы, чым зборная Сербіі. Выбачайце, мяне фанат чэмпіянату Гішпаніі, але гэта просто не цікава. Ёсць Барса, ёсць усе астатнія, якія ёсць пул каманд, якія змагаюцца за другое месца, і ўсё вырашаецца тым, у каго ў гэтым сезоне крыху большы бюджэт, не больш за тое. Цікава, што кантракт быў падпісаны пасля паядынка прайгранага паядынка са зборнай Італіі, і ён уступіць у сілу 1 ліпеня 2025 года. Галоўная мэта і прызначэнне і ўвогуле тое, што Федэрацыя гандбола Сербіі ставіць перад новым кіраўніком, не кіраўніком, а галоўным трэнерам, кіраўніком зборнай. Гэта удзел у алімпійскіх гульнях у Лос-Анджелесе ў 2028 годзе. Глядзі, гэта будзе цікава, таму што ёсць у мяне такое ўражанне, што сербы здольныя прайграць італьянцам яшчэ адзін раз і ўвогуле не выйсці на гэты чэмпіянат Еўропы, што іх паставіць у пазіцыю, калі выходзіць на чэмпіянат свету, будзе даволі цяжка. То бок гэта такі цікавы выклік, можа быць не такі цікавы выклік, калі яны здолеюць там узяць сваё з італьянцамі. Але гэта італьянцы паказалі, што яны спачатку прайгралі -1 гішпанцам, а потым выйгралі сербаў. І гэта была каманда, якая выглядала ў абодвух матчах, то можа нават і лепей за супернікаў, якія так класам на 2-3 галавы вышэй. І, дарэчы, зараз зборную Сербіі трэніруе галоўны трэнер Вайводзіны Барыс Роевіч. І нешта вось тут пытанне сумяшчальніцтва не працуе добра. А Рауль Гансалес, я так разумею, будзе сканцэнтраваны менавіта на задачах толькі зборнай. І тут, дарэчы, для цябе цікавы факт. Ты ведаеш, хто зараз у Федэрацыі сербскай курыруе мужчынскія зборныя? Можа быць, гэта мой любімы актор Растка Стойкавіч. Так і ёсць. Ён жа у шматлікіх інтэрв'ю казаў, што ён увесь час марыў быць акторам, але вось неяк не здарылася. Зараз ён займаецца ўсімі справамі мужчынскіх нацыянальных каманд, пачынаючы з самых маленькіх, моладзевых і галоўнай зборнай краіны. Магчыма, прызначэнне Рауля Гансалеса гэта новая частка яго біяграфіі ў зборнай. Фіксуем з табой прызначэнне Рауля Гансалеса, пра якое, дарэчы, афіцыйнай заявы няма яшчэ ад Федэрацыі сербскай, але з некалькіх крыніц мы ведаем, што гэта ўжо не проста перамовы, гэта ўжо падпісаны дакумент. Таму можам казаць ужо як пра факт, які адбыўся. Так, будзем назіраць. І тут мы пераходзім да таго, пра што я не думаў нават размаўляць, але ўсё не настолькі відавочна было, як мне гэта падавалася. Першыя 2 туры еўрапейскага адбора, і там была нейкая колькасць сенсацый. Зборная Польшчы выцягнула нічыю са зборнай Ізраіля. Тут бы нам задацца філасофскім пытаннем, пра што гэта сведчыць, але насамрэч на дадзеным этапе ні пра што. Я паглядзеў другі матч. Палякі яго распачалі з таго, што так шмат мячоў закінулі без адказу, і ўвогуле падавалася, што яны будуць дамінаваць у матчы, але потым румыны скарацілі адрыў да мінімальнага, і ўвогуле там усё магло скончыцца чым заўгодна. Той канцоўцы палякі на нейкіх маральна-валявых 2 пункты здабылі, але цяжка, гэта ўсё цяжка, гэта больна
Калі б я быў палякам, мне б на это больно было глядзець. Філасофскія пытанні, як выратаваць зборную Польшчы, мы абавязкова абмяркуем і пакінем гэта так на будучыню сабе. Давай, можа, з табой трошачкі пройдземся па зборных, якія нас у прыемным сэнсе ўразілі. Я пачну са зборнай Харватыі. Дагур Сігурдсен, мой велічэзны лайк гэтаму чалавеку, таму што мы ўбачылі, як зборная Харватыі без Івана Марціновича, без Лукі Цындрыча і нават без Дамагоя Дубніка, дай Божа яму здароўя, ён там захварэў, перамагае. І зараз лідзіруе ў група 5, там здаецца, у зборнай Харватыі. Класная каманда, і у рэкордна кароткі тэрмін Дагур Сігурдсен зрабіў неверагодную працу, вынікі якой мы яшчэ паглядзім на бліжэйшых топ-турнірах. Ну, у мяне у спісе каманд, якія мяне ўразілі, няма ніякіх фаварытаў. Ну, Харваты ўсё ж фаварыты былі ў абодвух сваіх матчах. Чакаць чагосьці акрамя перамогі, ну, там толькі што глядзець на якасць гульні можна было. Але вось каманды, якія мяне ўразілі. Першая зборная Італіі, пра якую мы ўжо сказалі. Суперкаманда, добра гуляюць у абароне, могуць дыктаваць тэмп камандам, якія лепш за іх. І давай яшчэ скажам пра зборную Італіі, што калі яны выйдуць у фінальную частку чэмпіяната Еўропы 2026 года, гэта будзе для зборнай упершыню з 98-го. Яшчэ хто цябе ўразіў? Я чакаю, калі ты скажаш пра братоў Кошты і зборную Партугаліі. Скажы нарэшце. Зборная Партугаліі згуляла так, як павінна было згуляць. Не ўразіла. Проста дзве перамогі. Ёсць яшчэ аўтсайдеры, якія ўразілі. Это Літва, якая пабіла македонцаў. Так, і мы заўсёды вельмі рады за Літву, калі гэта не пра баскетбол. Таму што гэта заўсёды насуперак усяму адбываецца. Літоўцы прыгажуны. Да літоўцаў увогуле няма пытанняў. Ты ведаеш, зборная, якая ў гэтым фармаце з 24 камандамі заўсёды павінна выходзіць па якасці гульні, але потым аказваецца, што яны могуць якасна згуляць 2 гульні і неякасна 4, і потым знаходзіць сябе па-за бартом, і гэта прыкра. Але ёсць как ёсць, тут усё спрацавала. Ну, можа, гэта сведчыць больш пра крызіс македонцаў, але так і працуе сістэма адбору. Абсалютна. І тут яшчэ адна каманда, ад якой мы нічога не чакалі, але яна прыемна ўразіла, гэта зборная Чарнагорыі. І Дідзье Дзінар, які дэбютаваў 2 перамогамі на пасадзе галоўнага яе трэнера. Што ты думаеш пра Дідзье Дзінара? Зараз. Я памятаю, што ты памятаў. Што ты казаў апошнім разам, а што зараз? Тут мы будзем спрачацца, тому што мінімальная перамога над фінамі гэта не тое, чаго ты чакаеш ад зборнай Чарнагорыі. Катваецца павольна. Для мяне гэта не пераканаўча, але паглядзім. Зноўку ж, па расклады там павінна было быць 2 перамогі, там было 2 перамогі. А вось хто мяне ўразіў яшчэ, гэта зборная Украіны. Зноўку ж, трэба гуляць у Літве, каб выцягваць матч. Яны былі, напэўна, горш за фарэрцаў, але тое, што яны паказалі ў другой палове, гэта такі паказчык сталай каманды, якая можа сабрацца і выехаць на напружванне, на веры беспадстаўнай, можа быць нават. І тут усё ідзе да таго, што апошняя балканская каманда, якая ні разу не гуляла на топ-турнірах, можа выйсці, гэта зборная Косава. Пакуль што гэта добрая заяўка. Косавараў класна зробленая сістэма падрыхтоўкі зараз. У іх ёсць некалькі прыкладаў насамрэч гульцоў даволі высокага класа, і калі-небудзь гэта павінна было адбыцца. І давай пра каманды, якія расчаравалі больш за ўсё. А давай яшчэ скажам пра самы класны паядынак, які быў паміж швейцарцамі і аўстрыйцамі. Так, там увогуле проста увесь рэгіён сабраўся ў адной групе.
Я рады, што яны неяк дзеляць пункты паміж сабой, таму што, ну, ведаеш, было б вельмі прыкра, калі б адна каманда зліла 4 паядынкі і 2 з аўтсайдерам выйграла і не выйшла б. Тому што так яно і адбываецца заўсёды. Але усе каманды баявыя, усе каманды змагаюцца і змагаюцца да самага апошняга. 14 дыскваліфікацый і 4 чырвоныя карткі. Ну, у Польшы гэта называецца як аўторак. Звычайны тур чэмпіяната Польшчы. Дарэчы, ты звярнуў увагу, калі ты бачыў фота ці відэа з гэтага паядынка, што там швейцарцы у такой цікавай форме выступалі. Былі такія элементы залатыя, і я спачатку не ведала, а пасля як даведалася, што апынулася, што гэта да 50годдзя федэрацыі швейцарскай, вось так. І ў іх былі спецыяльныя такія святочныя цішоткі. Гэтая каманда, яна павінна штосьці сказаць калі-небудзь. Таму што мы бачым, што апошнімі гадамі швейцарцы паказваюць, яны на ўсіх тут турнірах выдаюць 1-2 гульні, за якія хочацца плёскаць уладкі стоячы. Анді Шміду. До конца кажы гэты сказ. Ну окей, хочацца пляскаць уладкі Анді Шміду. Давай так, Анді Шмід гэта феномен, гэта чалавек, які заслугоўвае ўсё. Просто не пашанцавала нарадзіцца ў краіне, дзе няма другога гандбаліста такога ж узроўня. Магчыма, яму пашанцавала стаць першым, хто задасць вось гэтую высачэзную планку, да якой трэба імкнуцца астатнім. І ён можа стаць тым чалавекам, які пачатак пакладзе пазітыўным зменам у швейцарскім гандболе. Ён ужо ім стаў. Да зборных, якія расчаравалі. Это македонцы. Македонцы гэта Так. жах. Ніколькі не здзіўлены, калі чэмпіён твоей краіны гэта Еўрафарм. Гэта як выбудоўваць штосьці на індзейскіх могілках. Вось, палякі здзіўляюць са знакам мінус, а можа ўжо нават і не здзіўляюць, там усё татальна дрэнна, і яны спрабавалі столькі ўсяго, што, ну, я не ведаю, што можа спрацаваць. І зборная Нідерландаў. Дарэчы, апошняя навіна пра зборную Нідерландаў, якую я чуў, гэта тое, што кубінец Рэйнер Табаада возьме пашпарт галандскі і будзе гуляць за іх на чэмпіянаце свету. Ён, дарэчы, у Фрэдэрысе гуляе. Кубінскія гульцы гэта насамрэч такая тэма спрэчная, але тым не менш, напрыклад, у зборнай Катара яны на вельмі вялікім рахунку і такія вырашальныя ім належаць крокі у гэтай камандзе. Мы можам толькі парадавацца за тое, што ў зборнай Нідерландаў ёсць магчымасць задаволіць фінансавыя апетыты такіх гульцоў. Ты зараз кажаш пра зборныя, ад якіх мы не можам сказаць, што чакалі неверагодных вынікаў. У мяне ёсць такія спрэчныя, і я не магу сказаць, што зусім уж там расчараванне, але некалькі пунктаў. Першая гэта зборная Нарвегіі і французы, якія ім адпомсцілі за паразу ў алімпійскіх гульнях, дарэчы. І другое гэта супрацьстаянне Данія-Швецыя, дэбют Мікаэля Апельгрэна, і той факт, што гэта не тая зборная Швецыі, якую мы бачылі некалькі месяцаў таму. Ну так, пакуль што гэта не працуе ўвогуле, ці я не ведаю. Ну, патрэбен час, у яго ёсць час, яму не трэба адбірацца, таму можа і спрацаваць. Але не тое, каб пры Апельгрэне зборная вельмі адрознівалась па складу, па ідэях. Адрознівалася яна толькі па якасці гульні і па выніках. І яшчэ ў гэтым матчы мы пабачылі, што ў зборнай Даніі ўсё працуе. Нягледзячы на набор выканаўцаў, на бягучую кадравую сітуацыю, ўсё выдатна. Зборная Даніі ў парадку, як і заўсёды. Нават і дадаць няма чаго. Я буду стаяць на сваём, што зборная Даніі 2, яна б змагалася за медалі. Добра. Мы тады пераходзім з табой да Бундеслігі? Ну, да Германіі ў шырокім сэнсе, таму што ўсё пачалося з кубкавых матчаў, дзе было шмат паядынкаў,
І мы ведаем, што ні Магдебург, ні Берлін ўжо не змогуць спрачацца за кубак у гэтым годзе. І ў абодвух выпадках там усё было так, як і павінна было скончыцца па тым, што мы бачылі ў матчы. Берлін мінімальна саступіў Райн-Лёвен 29-30, Магдебург мінімальна саступіў Кілю 28-29. У наступны раунд у нас прайшлі Фленсбург, Балінген, Мільзунген, Айзенах, Кобург і Гумерсбах. Дарэчы, пра Гумерсбах у нас ёсць выдатная трансферная навіна. І я яе скажу як галоўны фанат Гудзёна Валора Сігурдсена сярод нас абодвух. Ён падоўжыў свой кантракт з Гумерсбахам, што выглядае звышлагічна. І мы можам павіншаваць з гэтым фактам першую чаргу і сам клуб. І я думаю, што і Гудзёна Валора Сігурдсена таксама, таму што гэта матч made in heaven. Я ўжо пра гэта казала, але проста выдатны прыклад таго, як чалавек знаходзіцца на сваім месцы апошнія некалькі гадоў. Это пасля 10 тураў 6е месца ў Бундеслізе на хвіліначку. Гэта тое, чаго мы, напэўна, не чакалі на пачатку сезона, тому што там была нейкая такая валацільнасць, была нестабільнасць у выніках, але потым на дыстанцыі яны паказалі, што сістэма працуе, трэнерская сістэма працуе, гульцы вельмі добра мэчацца. Але тут мы... Давай просто теперь скажем, что есть проблемка. Это траўма Кінтэна Мае. Так, і гэта адна з шэрагу такіх вялікіх траўм, якія мы таксама абмяркуем, я думаю, напрыканцы гэтага падкаста яшчэ. І што цікава, ты зараз сказаў, быццам ведаў пра тое, што трэнерская думка працуе ў Гумерсбаху, і вось у наступным туры кубкавым Гумерсбаху будзе трэба згуляць з камандай, у якой трэнерская думка ці то адсутнічае, ці то не працуе, гэта Кіль. Мы записываемся праз 1,5 гадзіны пасля сканчэння Норд-дэрбі, у якім Кіль на пачатку сустрэчы вёў +6, а потым умудрыўся прайграць разгромна. У Кіля не атрымліваецца амаль нічога у гэтым сезоне. Гэта каманда, якая, ведаеш, ёсць каманды, якія гуляюць нестабільна ад гульні к гульне. Гэта каманда, якая гуляе нестабільна ад аднаго атрэзка маршрута да іншага. То бок мы бачылі ў Кіля і добрыя моманты, але ўсё перакрэсліваецца праз 10 хвілін, калі каманда чамусьці кідае гуляць, і ты ніколі не ведаеш, што адбываецца, чаму гэта адбываецца. І тайм-ауты іхі ўжо, гэта ўжо нават не смешна, гэта ўжо так трагікамічна. Канкрэтна сёння быў дрэнны дзень для Эліаса Эліфсена о Шипаготу. Нешта ў яго не задалася гульня, абсалютна. Магчыма, каб гэта было па-іншаму, ён бы так не разгубіўся, выніковы лік быў бы не такім. Але тым не менш, Кіль насамрэч зараз перажывае дрэнны працяглы адрэзак у сваёй гісторыі, і назіраць за гэтым непрыемна, скажем так. Але зноў-такі, мы з табой перад пачаткам сезона казалі пра Андрэаса Вольфа, пра галоўную трансферную навіну гэтага лета. І калі б не было гэтай трансфернай навіны, гэтага перахода, здаецца, што сітуацыя была б яшчэ горш. Гэта, канешне, не падздам Эрланген і Штутгарт, але штосьці падобнае магло і быць, таму што Анді Вольф у гэтым матчы быў адзін гульцом Кіля, да якога няма ніякіх пытанняў і не можа быць ніякіх пытанняў. Іншая справа, што напрыканцы матча яны гулялі 7-6 і ўжо чалночны бег выконваў Марква замест ветэрана. Анді Вольф паказвае найлепшыя экзерсісы свае, але калі ты адзін у камандзе штосьці можаш зрабіць, твоя каманда не выйграе. Гэта не датычыцца Анді Шміда, там усё ў парадку. Але ёсць у Бундеслізе каманды, якія дастаўляюць толькі пазітыўныя эмоцыі сваім прыхільнікам. Напрыклад, Мільзунген. Дарэчы, бачу разбор таго, з-за чаго ў Мільзунгена ўсё атрымліваецца. І я прыйшоў да высновы, што Мільзунген гэта такі прыклад таго, як
old-fashioned handball. Все гэта маё улюбёнае. Калі каманда не спяшаецца, калі каманда замарожвае тэмп, калі ведае, што не хапае гульцоў, калі каманда грунтоўна гуляе ў атацы, не спяшаючыся кідаць, калі каманда выбудоўвае сваю абарону і вось у іх добра бачна, што яны гуляюць ад апанента. Ну, то бок я не ведаю, ці хапала б часу, калі б яны гулялі ў лізе чэмпіёнаў, але паколькі яны не гуляюць у лізе чэмпіёнаў, то ў Бундеслізе яны разбіраюць сваіх апанентаў вось дасканальна. То бок яны глядзяць, хто кідае супраць іх, і яны закрываюць гульцоў, ну, дакладней, яны закрываюць тыя зоны, з якіх ляціць. І яны дазваляюць нябольш Сімічу рабіць цуды, ну, вось на такой падставе, што ну, по факту ён працуе на больш лёгкіх мячах, чым іншыя кіперы. Ілюстрацыя тваіх словаў гэта паядынак супраць Магдебурга. Гэта разгром матч з Магдебургам з дзейсным чэмпіёнам на хвіліначку. Так што можна толькі парадавацца за Мельзунген і яго заўзятараў. І гэта першае месца ў турнірнай табліцы, дарэчы, зараз. На другім месцы Гановер. У апошнім туры яны, праўда, згулялі ўнічыю з Біцікхаймом. І гэта яшчэ раз нам паказвае, што ну, нават лідары Бундеслігі не будуць стабільнымі, акрамя Мельзунгена, які згубіў толькі 2 пункты. Гэта ну, вось выглядае вельмі добра. Што да Гановера, яшчэ раз дзякую Рэнерсу Ушынцу за тое, што ён існуе. І можа пару словаў пра тыя клубы, на якія мы спадзяваліся ў пачатку сезону. Гэта Кіль, зноўку ж, і Рейн-Лёвен, якія маюць па 12 пунктаў пасля 10 тураў і ідуць раўнёха ў сярэдзіне табліцы. І гэта не выглядае так, што яны не заслугоўваюць гэтага. Наадварот, гэта дзве каманды, якія па-свойму нестабільныя, якія губляюць тое, што яны не павінны губляць. І, на жаль, гэтыя каманды не здольныя бароцца за чэмпіёнства і нават за медалі. У сваю абарону скажам, што ніхто такога расклада не мог прагнасаваць да пачатку сезона проста па імёнах. Я не думаю, што знайшоўся б які-небудзь месія, які б сказаў, што Рейн-Лёвен і Кіль гэта будуць неўпэўненыя сераднікі Бундеслігі ў гэтым сезоне. Але тым і цікавей. Мы бачым шмат цікавых матчаў, шмат новых імёнаў. Гэта добра, калі змяняюцца каманды на чале табліцы. То бок, калі мы пабачылі той жа Берлін у лізе чэмпіёнаў, гэта дрэнна для рэйтынгу з Германія у лізе чэмпіёнаў, але ну, што папішаш. Але, ну, напрыклад, калі Мельзунген і Гановер будуць у наступным сезоне ў лізе чэмпіёнаў, не ведаю. Цікава з пункту гледжання таго, каб паглядзець, балюча з пункту гледжання таго, хто лічыць, што каманды з Бундеслігі могуць выйграваць лігу чэмпіёнаў. Давай закрыем тэму Швентай войны. Ты эксперт па Швентай войне ў гэтым сезоне. Там здавалася так, што клубы падпісалі смесную заяву, каб пазбегнуць вось гэтых усіх штрафаў. І там была сітуацыя, калі выракаў за гэты матч чакалі дольш, чым гадо. І нарэшце дачакаліся. І там просто штрафы паляцелі просто супер як. Пра Македу мы ведалі, так, штрафы атрымалі ўсе, хто ўдзельнічаў у нейкіх там патасоўках, у нейкім абмене словамі, і скончылася ўсё тым, што больш за 50 000 злотых штрафаў атрымалі 2 клубы. Гэта штосьці кшталту 12 000 еўра.
што для гандбола ну даволі шмат. А яны пораўну? Прыкладна пораўну. Мгм. Ну, то бок там былі і прэтэнзіі да Сабаты, і прэтэнзіі да таланта. Навошта было мірыцца, я ўжо нават і не ведаю. Мараль. Трымайце свае эмоцыі пры сабе, да пакуль не пакінеце межы спартыўнага комплекса. А вось пасля Шмат штрафаў, даволі добра падагрэлі на вясну усю гэтую атмасферу. Здаецца, што вось гэтае перамір'е, якое было заключана, яно больш не мае сэнсу. І ўвесну мы побачым усё тое ж самае. Асабіста я рады, таму што ну гэта лагічна. Гэты матч ён больш не пра гандбол, ён больш пра эмоцыі. ты рады, таму што ты крыважэрны, мы все ведаем гэта. Ну все так. Але ў нас было яшчэ адно цікавае дэрбі зусім нядаўна ў Венгрыі, дзе пік сустракаўся з Веспрэмам і ўпершыню за 1,5 гады здабыў хатнюю перамогу. Што ты думаеш пра гэты матч? Мы бачым, што яны сутыкнуліся першы раз у сезоне і мы ведалі, што гэта дзве каманды, якія выглядаюць неяк інакш, чым яны выглядалі раней. Это дзве каманды ў перыядзе перабудовы. Гэта быў добры шанец параўнаць, хто перабудоўвае каманду лепей. Гэта ўсё яшчэ не выніковае становішча, тому што па-першае, будзе другі матч, па-другое, там будзе фінальная серыя, як ва ўсе годы. У дадзены момант яны спрачаюцца па выніках сезону за тое, каб вырашальныя матчы гуляць дома. Для абодвух клубаў гэта вельмі важна. Вельмі важна. Я ўпершыню, хіба што, можа, другі раз, я бачыла вось на свае вочы атмасферу арэну у Сегедзе, і у іх неверагодная падтрымка гледачоў, проста неверагодная. І вось апошнія там 3-4 хвіліны усе проста на вушах стаялі. І гэта ўплывае вельмі моцна. Я думаю, што, магчыма, там ёсць нейкія не зусім прыемныя моманты, звязаныя з такой барацьбой прынцыповай, як, напрыклад, на Швентавойне. Мы гэта чулі і бачылі. Але я, насамрэч, была ўражана. Ну і галоўнае маё гульнявое ўражанне па выніках гэта проста міклер яшчэ. Чалавеку столькі гадоў, ён настолькі ў добрай форме, ён выдатна валодае сабой эмацыйна у самыя цяжкія пікавыя моманты, як гэта не прагучала ў дачыненні да піка, ён проста пляскаць у далоні стоячы гэтаму чалавеку. Дарэчы, міклер гуляў уже толькі за 2 клубы ў сваім жыцці. Так. Это цікава, тому што Веспрэм яго адпускаў як ужо старога спісанага. І вось я думаю, што матывацыя выходзіць на паядынкі з Веспрэмам у яго неверагодная, і мы гэта бачылі, і гэта класна. І, дарэчы, вось яшчэ, што тычыцца супрацьстаяння гэтага, мне здаецца, што піку ўзроўні упэўненасці ў сабе гэта згуляе ў пазітыўны бок далей у лізе чэмпіёнаў. Таму што мы з табой мінулым разам казалі, што пакуль гэта не той пік, які мы б хацелі бачыць, і мы планавалі бачыць па імёнах і ўвогуле. Але вось тут гэтая перамога, я думаю, падаравала ім шмат такой здаровай упэўненасці ў сваіх сілах. Таму што сілы там амаль што бязмежныя. Так, гэта каманда, якая шукае сваю цэласнасць. Вось калі яны пабачаць, што вось мы гуляем вось так, вось мы ведаем, што рабіць, калі штосьці ідзе не так. Вось калі яны будуць разумець механізм ратацыі, калі яны будуць ведаць, хто куды выходзіць, калі кожны чалавек у кожнай схеме ротацыі будзе ведаць сваю ролю, вось тады гэта будзе пушка. І тое, што мы бачым на дадзены момант, тое, што гэта працуе, так адсоткаў на 80 і 20% трэба дадаваць, але вось такія перамогі яны дазваляюць адчуць, што вось мы ўсё можам, мы ўсё дададзім. Вось адзін крок зрабіць і ўсё запрацуе. Але у той жа момант мы адзначым, што у табліцы у іх аднолькавая колькасць пунктаў, таму што пік аступаўся, Веспрэм не аступаўся.
і піку трэба будзе ну як мінімум гуляць унічыю у другім коле, што па сённяшняй сітуацыі выглядае ну даволі рэалістычна. Яшчэ трэба адзначыць абарону піка, таму што 24 на карысць Вэспрэма. Гэта сведчыць пра тое, што ну, насамрэч штосьці намацалі ў гэтым напрамку таксама ў Сегедзе. А яшчэ маё асабістае ўражанне. Гэта Ааран Палмерсон у форме Вэспрэма. Быццам я праспала некаторы час, некалькі гадоў у летаргічным сне, як Ріп ван Вінкль прачнулася, а тут Ааран Палмерсон зноў у Вэспрэме. Прытым, што ён выглядае літаральна гэтак жа, як было на момант сыходу. Я тут хацеў пажартаваць, што Ааран Палмерсон без формы ў форме Веспрэма. Пакуль што глядзець на гэта ну так балюча. Пакуль рана рабіць высновы, давай яшчэ не будзем, давай проста зараз парадуемся за пік. Яны заслугоўваюць гэтую перамогу і заслугоўваюць таго, каб яе пасвяткаваць. І ў нас засталася адна тэма, апошняя, але важная. Гэта ну сапраўдны траўмапад. Мы ўжо казалі пра Кінтэна Мае. Мы павінны сказаць пра Геры Тольбринга. Дарэчы, на яго месца ўжо падпісалі Мануэля Штырлека. Таксама цікавы трансфер для Бундеслігі. Сапраўды, пра Геры Тольбринга яшчэ можна сказаць, што ў яго аднаўленне пасля траўмы будзе звязана з пазітыўнымі пераменамі ў сямейным жыцці, таму што яго дзяўчына, алімпійская чэмпіёнка, двухразовая чэмпіёнка свету Нура Мёрк чакае іх першае дзіця. Воу. Мы не кажам пра жаночы гандбол, але гэта цудоўная нагода нарэшце і пра яго згадаць. Ну, чалавек здабыў сабе пацёрнуць лыф. Праўды, дарэчы, гэта ж для скандынаўскіх краін нармальная сітуацыя, калі абодва бацькі ўдзельнічаюць такім чынам у выхаванні дзіця. І вось тут проста так натуральна атрымалася, што яны абодва на паўзу ставяць свае кар'еры. Я не думаю, што гэта было запланавана ў выпадку з Геры, але тым не менш так вось атрымалася, што ў яго будзе час на сям'ю. То есть толькі гэтаму аспекту можам парадавацца, але ну тое, што чалавек у сваім прайме у клубе, які гуляе ў лізе чэмпіёнаў, выбывае на як мінімум астатак сезону, это ну такі званочак. Самая гучная траўма это Дзікамен, які ўжо дакладна прапускае чэмпіянат свету. І гэта траўма, якую ён здабыў у матчы зборнай. Ну і вось тут давай паразважаем пра гэтую сітуацыю, калі мы маем матчы зборных, якія ні на што не ўплываюць, па вялікім рахунку з'яўляюцца таварыскімі. І мы бачым, што топ-гульцы яны павінны гуляць там 60-70 матчаў за сезон. Яны не паспяваюць аднаўляцца. І калі мы будзем параўноўваць колькасць траўмаў цяпер і гадоў 10 таму, альбо гадоў 20 таму, мы пабачым, наколькі шмат стала траўмаў, наколькі большых. Была яшчэ адна траўма, дарэчы, Матэй Кліма з Ляйпціга таксама сур'ёзнае пашкоджанне калена атрымаў, і праз гэта быў падпісаны Вільям Багоевіч з Сегеда, дарэчы. Так што і ў Бундеслізе таксама, калі мы не тычымся зборных, графік настолькі напружаны, што гэта не можа не паўплываць. І тут ёсць два важных фактары. Па-першае, што ну увогуле хуткасці выраслі, і гандбол мяняецца і становіцца больш хуткім, больш жорсткім, і больш жорсткім не ў сэнсе сілавой барацьбы на пляцоўцы. Мяняюцца тэрміны аднаўлення таксама, і нягледзячы на тое, што медыцына ідзе наперад, усё ж такі фізічныя здольнасці канкрэтных арганізмаў не заўсёды тут паспяваюць. І другі момант гэта тое, што калі ты памятаеш, гадоў 5 таму была класная, на мой погляд, ініцыятыва Don't Play with Players, у якой удзельнічалі ў тым ліку Вэгенсхаймер у свае лепшыя гады і гэтак далей, шмат імёнаў знакамітых гандбалістаў, але гэта ні да чаго не прывяло. Не быў зменены каляндар на карысць спартсменаў,
ні ў бундеслізе, ні ў іншых топавых чэмпіянатах, ні на міжнародным узроўні, калі мы кажам пра нацыянальныя каманды. Магчыма, гэты вось траўмапад, гэта час зноў узняць гэтае пытанне і зноў казаць пра тое, што гэта ненармальна і што трэба штосьці зрабіць, каб праз яшчэ 10 гадоў мы не прыйшлі да сітуацыі, што людзі будуць вымушаныя раней завяршаць кар'еры і змагацца з пашкоджаннямі, ну, якія вось выбіваюць там на паўгады на год цябе з гульні. Я скажу более, ситуация стала крыху горшай, тому што павялічылась колькасць матчаў на топ-турнірах зборных. Ну, таму што мы ведаем, як працуе ЕГФ, мы ведаем, як працуе ІГФ, асабліва ІГФ, і мы ведаем, што сітуацыя не будзе змяняцца. Нармалёвыя прафсаюзы гандбалістаў не існуюць, увогуле не існуюць. На маю думку, усе гэтыя бессэнсоўныя адборы трэба прыбіраць. Давайте рабіць як у моладзевых спаборніцтвах, там дывізіён Б і ратацыя. Гэта будзе больш чэсна. Гэта будзе... я разумею, што ты хочаш там гуляць, калі ты пабудаваў каманду, і ты хочаш адразу ж трапляць у топ-турніры. Але калі мы на шалі кладзем з аднаго боку нейкае жаданне нейкай краіны мець вынікі у сярэдзіне, гэта ж не змаганне за чэмпіёнства. А з іншага боку мы маем траўмы топ-гульцоў, я тут на баку топ-гульцоў. Згодна. Я таксама заўсёды за гульцоў, нягледзячы на тое, што мы з табой гэта ўсё ж такі гледачы, і ўсё відовішча павінна быць дзеля нас, але тым не менш, я б хацела бачыць сваіх любімых гульцоў па 20 гадоў актыўнай кар'еры без траўмаў, наколькі гэта магчыма ў такім траўматычным відзе спорта. І, безумоўна, ты сказаў, што не будзе ніякіх зменаў. Змены могуць быць, калі будзе вось гэтая прыватная ініцыятыва, да якой далучацца гандбалісты. Трэба непроста, у сэнсе гэта зусім непроста, але трэба, каб былі людзі, якім не ўсё роўна, і гэта павінны быць нейкія спікеры менавіта ад гульцоў. Тут трэба масавасць. Калі мы кажам пра амерыканскія лігі, тыя ж НХЛ, НБА, яны могуць зрабіць лакдаун, таму што іх не задавальняе. Яны вельмі голасна кажуць пра свае правы і тое, што яны не могуць гуляць за вось такія грошы, яны не могуць гуляць столькі матчаў. Але у гандболе няма ні грошай, у некаторых гульцоў нават з бундеслігі няма агентаў, то бок яны самі падпісваюць усе паперкі. І вось гэта вельмі сумна. Ты глядзіш на гандбол як на від спорта, якому яшчэ гадоў 20 развівацца да таго, каб дасягнуць нейкай барацьбы за правы. І гэта вельмі сумна. Давай падумаем пра тое, што калісьці гэта скончыцца. Так, але колькі яшчэ будзе перамолата здароўя, сілаў, выдаткаў і фінансавых у тым ліку, каб штосьці змянілася. Вось гэтая хваля траўмаў, магчыма, стане крокам, які падштурхне нейкія змены. Давай на гэта спадзявацца. Я бы быў рады на гэта спадзявацца, але я ведаю, што праз 2 месяцы нас чакае эпідэмія траўмаў. Все ж такі спадзяемся, што іх будзе як мага менш. Да сустрэчы праз 2 тыдні. Спадзяемся прынесці для вас нешта пазітыўнае. Дзякуй і да пабачэння.